7 лютага ва ўсім свеце будзе адзначацца Міжнародны дзень салідарнасці з Беларусю. Яго абвесціла нацыянальная лідарка Святлана Ціханаўская. Гэта беспрэцэдэнтная па волі маштабу акцыя ў нашай гісторыі. Якія яна мае мэты і для каго яе робяць? Я запытаю Франака Вечорку, дарадцу Святланы Ціханаўскай у замежнай палітыцы. Франак, добрый вечар. Добрый вечер. Вось Міжнародны дзень салідарнасці з Беларусю. Ніколі ў гісторыі такога не было. Для каго гэты дзень? І што ён азначае? Насамрэч было, Аліна. Было 20 верасня, менавіта вось у тыя дні, калі усе сусветныя медыі прысвячалі першыя старонкі, першыя хвіліны Беларусі. Але тады гэта было спантанна. І неафіцыйна. І неафіцыйна, і тады розныя палітыкі, дыяспоры, арганізацыі самі ўзялі на сябе адказнасць. А вось зараз, менавіта праз 6 месяцаў пасля выбараў, мы вырашылі зрабіць гэта болей арганізавана, паглядзець, якія вядомыя людзі маглі б далучыць тых, каго называюць лічбавымі інфлюэнсарамі, каб кожны сказаў у гэты дзень, што я з Беларусю, я падтрымліваю тых, хто сядзіць, я падтрымліваю тых, хто змагаецца, каб вярнуць Беларусь на парадак дня. То бок, гэта акцыя хутчэй скіраваная не на беларусаў, а вось менавіта на свет, каб яны памяталі пра Беларусь. Дакладна? Найперш так. Найперш гэта скіравана на свет, таму што калі чалавек далучаецца да нечага і бярэ абавязальніцтвы, ён, як правіла, выконвае. Таму і першая частка праграмы канферэнцыі 6 лютага, напярэдадні Дня салідарнасці, там збольшага кіраўніцтва Еўрапарламенту, дзярждэпартаменту, лідары расійскіх дэмакратычных сілаў. Там розныя замежнікі, якія сімпатызуюць Беларусі. Але чаму гэта важна? Гэтая падтрымка важная тым людзям, якія ў Беларусі. Таму што тыя людзі, якія далучацца да Дня салідарнасці, яны будуць падтрымліваць беларускую тэму, яны будуць змагацца за санкцыі супраць рэжыму, яны будуць ахвяраваць свае грошы на падтрымку рабочага руху. Гэта ўсё ўзаемазвязана. Цяпер, калі ідзе такая акопавая вайна ў Беларусі, мы ў акопах і Лукашенка ў акопах, знешнія фактары маюць вельмі вялікае значэнне. І дзякаваць Богу, у нас неверагодны альянс саюзнікаў. Франак, а як вось звычайныя людзі, простыя грамадзяне могуць далучыцца да гэтай канферэнцыі, ці яна толькі вось для такіх топавых, віпавых персонаў? Да канферэнцыі 6 лютага можа далучыцца кожны. Там будзе частка па-ангельску, частка па-беларуску, панельная дыскусія «Як свет» можа дапамагчы Беларусі з удзелам Паўла Латушкі, кіраўніцтва Еўрапарламенту, некаторых іншых чыноўнікаў, адкрыццё народных амбасадаў, таксама 2 ўзнагароды людзям, якія прыклаліся на карысць беларускай справы. Гэту інфармацыю можна знайсці ў Фейсбуку, яна будзе на каналах Святланы Ціханаўскай, таму абавязкова далучайцеся. І таксама ў гэтыя дні будуць адбывацца традыцыйныя акцыі па ўсёй Беларусі. Скажам так, што гэта салідарнасць з салідарнасцю. Няхай гэтыя дваровыя маршы, якія нашыя калегі ў Беларусі арганізоўваюць, яны таксама адзначаюць 6 месяцаў нашай барацьбы. І вось да 6 месяцаў барацьбы, калі вось падвесці вынікі, не ведаю, 5 галоўных высноваў штабу Святланы Ціханаўскай за гэтыя 6 месяцаў барацьбы, вось калі так падвесці рысу. Нам удалося змабілізаваць грамадства. Мы нашмат бліжэй да дэмакратыі, чым калі б гэта не было. У нас выдатная сетка дыпламатычных кантактаў і людзі, палітыкі, дзяржавы, якія гатовыя дапамагаць. У нас моцная грамадзянская супольнасць, якая ўтварылася не дзякуючы ўладам, а насуперак ёй, гэта і мясцовыя супольнасці, і рабочы рух, і нейкія актывісцкія ініцыятывы. У нас ёсць дакладнае бачанне, куды мы ідзем і навошта. Мы цяпер бачым вось гэтыя перамены не дзесьці ў абстрактнай перспектыве, а ў гэтым годзе. Я думаю, што ў гэтым годзе мы ўжо будзем сведкамі і падзення рэжыму і правядзення новых выбараў. Ну і ўрэшце рэшт у нас ёсць адзінства. Нарэшце ўвесь беларускі народ аб'яднаўся супраць узурпатара. І я думаю, што ні ў кога няма сумневаў, што Лукашенка гэтыя выбары прайграў. Але сітуацыя насамрэч не такая
Ружовым, у такім ружовым колеры, я бы сказала, все ж таки ёсць і назіраецца пэўны спад, можа часовы, можа не пратэстаў. Мы бачым, што Масква ўсё ж таки так і не пайшла да кантакты са штабам Святланы Ціханаўскай альбо з іншымі прадстаўнікамі дэмакратычных сілаў у Беларусі. Так, мы бачым, што у Крамлі таксама вось гэтыя дзеянні падтрымоўваюць Лукашэнку, а Лукашенко сябе вядзе, як быццам бы нічога не здарылася. І вось на фоне ўсяго гэтага вы таксама вяшаеце пра тое, што маеце план перамогі. Вось раскажы, які гэта план перамогі, і ці сапраўды вось можаце даць сабе рады, якая дапамога вам можа патрэбна, і хто вам можа дапамагчы ў гэтым? План перамогі, ён жа стратэгія, ён у цэлым не мяняўся ад жніўня. Ён складаецца з нейкіх этапаў. Гэта змусіць рэжым да саступкаў, саступкі, якія вядуць да дыялогу, да перамоваў, перамовы, якія вядуць да новых выбараў. Сцэнароў ад аднаго этапу да іншага можа быць вельмі шмат. Фактараў, якія паўплываюць на сітуацыю, вельмі шмат. Таму дакладнай пакрокавай інструкцыі, што рабіць, як дзейнічаць, не будзе. Але вельмі важна, каб кожны, хто хоча пераменаў, ён ведаў, куды ён можа далучыцца, куды ён можа прыйсці. Той, хто можа вывешваць сцягі, хадзіць на акцыі, робіць гэта. Той, хто можа за мяжой у дыяспары працаваць на карысць і праводзіць акцыі салідарнасці на карысць беларусаў у Беларусі, робіць гэта. Прафесійныя палітыкі, прадстаўнікі, былыя сілавікі, яны ведаюць, дзе іхнія веды і досвед таксама можа быць прымяняльны. Гэта і ёсць наш план перамогі. Гэта ацаніць рэсурсы, змабілізаваць іх у правільным кірунку, ударыць па нашым ворагу і правесці новыя выбары. Я думаю, што ўсім зараз цяжка. Усе знаходзяцца ў апатыі, усе знаходзяцца ў дэпрэсіі, кожны дзень забіраюць нашых людзей. У мяне, я лічу, амаль 80 маіх знаёмых і сяброў сядзяць у турмах, у тым ліку 2 найбліжэйшыя сябры, у складаных нечалавечых умовах. Кожны дзень забіраюць кагосьці з маіх знаёмых у дварах, прыходзяць дадому, канфіскуюць тэхніку, потым кампраметуюць па тэлебачанні. Гэта сапраўды складана, кожнаму складана перажыць. Але за зімой заўжды наступае вясна. Мы зрабілі такую вялікую працу, такі вялікі шлях да пераменаў, што цяпер ужо назад дарогі няма. Таму трэба сабрацца, сілы ў кулак, нельга упадаць у апатыю, і трэба давесці справу да канца. Мы не можам дазволіць тым людзям, якія трапілі ў турмы, сядзець там доўга. Мы не можам раскладаць наш план перамогі на некалькі гадоў наперад. Мы павінны ўсё-такі змабілізавацца і зрабіць так, каб тыя невінаватыя выйшлі, а Беларусь атрымала тое, што заслугоўвае, гэта свабодныя выбары. Сапраўды так, ці вось, быць можа, за апошні час у вас з'явіліся нейкія кантакты з прадстаўнікамі рэжыму? Ці штосьці такое, што бы магло хоць даць нейкую надзею на тое, што можна з імі размаўляць? У нас ёсць пастаянна сігналы з боку сілавікоў рэжыму ў выглядзе інфармацыі, якую яны пастаўляюць, і тое, што яны распавядаюць пра настроі ўнутры, злівы, якія ў асноўным публікуе байпол. Мы бачым таксама, як паводзіць сябе Лукашенко і прапаганда. Яны зараз пачалі ўжо хвалявацца, таму што ў Расіі сітуацыя закруцілася, і Расія перастала быць такім надзейным саюзнікам, як раней здавалася, і Лукашенко пачынае глядзець у Кітай. Гэта ўсё гаворыць пра тое, што яны сапраўды не адчуваюць сябе ўпэўнена. І калі з нашага боку ёсць пэўная дэмаралізацыя, стомленасць, з іншага боку, то і падаўна. Ім таксама вельмі цяжка, яны таксама не ведаюць, як перажыць эканамічны крызіс, ціск, яны рыхтуюцца да новай хвалі пратэстаў, але матывацыі і энергіі гэтым займацца у іх ужо не засталося. Ну і ўрэшце рэшт у нас ёсць сапраўды нейкія кантакты, і мы бачым тых, хто пераходзіць на наш бок, пакуль што схавана. Але іх не так шмат, іх не так... Схавана. Схавана пераходзіць, так? То бок ёсць такія... Окей. Іх не так шмат. Гэта гаворка пра адзінкі, дзесяткі людзей. Але як толькі пачнуцца перамены, масавыя выступы, як толькі мы зноў збярэм марш свабоды, як у жніўні, 16 жніўня, то іх стане нашмат больш, тому што мабілізуюць людзей на такія ўчынкі, на пераход, менавіта важныя падзеі. Вулічная пратэсная актыўнасць – гэта самы моцны трыгер, які спрацуе. Калі мы здолеем сабраць увесну такія самыя маршы, як былі ўвосень, то сістэма не дажыве да лета.
Ну, я думаю, што, канешне, зараз беларусы, яны моцна зматываваныя, але тым не менш і сістэма працуе ў адваротны бок, у бок контррэвалюцыі. Вось ж такі гэта запалохванне, татальны страх яны спрабуюць як бы прымяніць да беларусаў, вось як ты кажаш, прыходзячы, забіраючы тэхніку. Увесь час мы ведаем, затрымоўваць, мы штодня паведамляем у навінах пра рэальны канвеер рэпрэсій, то бок улады вельмі моцна таксама рыхтуюцца, каб правесці такую падрыхтоўку да таго зачыстку тэрыторыі, асабліва сярод журналістаў, сярод актывістаў, альбо выціскаюць іх з краіны, альбо сажаюць у турмы. Вось не будзе так, што Беларусь раптам застанецца голай сапраўды без такіх вось лідараў. Яны спрабуюць выпаліць поле, стэрылізаваць грамадзянскую супольнасць, пагасіць усе патэнцыйныя ачагі ці то супраціўлення, ці то медыйнай работы. Менавіта таму яны б'юць па Тутбаі, б'юць па Белсату, па Радыё Свабода. Менавіта таму судзяць дзяўчат-журналістак, таму не выпускаюць лосіка. Таму што гэта тое, што можа справакаваць наступную мабілізацыю грамадства. Яны любога актыўнага чалавека, хто зараз у Беларусі хоць што-небудзь робіць, як Паўла Белавуса з яго крамай Сымбальбай, будуць палохаць, будуць прыходзіць, будуць браць на кручок, будуць шантажаваць. Проста трэба быць да гэтага гатовымі. Але пастаянна трымаць краіну ў страху, пастаянна трымаць гайкі закручанымі не атрымаецца. Звычайна такія сістэмы, у якіх гайкі закручаныя да канца, яны ад любой пушынкі і пярынкі могуць пачаць валіцца. Таму вось гэта і будзе той крытычны трыгер, з якога і пачнецца развал рэжыму. Ён разумее, што трэба закручваць гайкі, каб уберагчыся ад кароткатэрміновых рызыкаў, але яны не разумеюць, што ў доўгатэрміновай перспектыве вось гэтая перакручанасць гаек і ударыць па іх саміх. Франек, мы ведаем, што спадарня Джулі Фішер, гэта прызначаная амбасадарка ЗША ў Беларусь, рыхтуецца да таго, каб наведаць, прыехаць у нашу краіну. Мы ведаем, што таксама плануецца сустрэча са Святланай Ціханаўскай. Ці можаш нам распавесці крышку больш? Чуеш нас? Алло, алло? Чую, так. То я паўтару пытанне. Мы ведаем, што Джулі Фішер, спадарня Джулі Фішер, абраная амбасадарка ЗША ў Беларусі, рыхтуецца прыехаць у нашу краіну. Яшчэ дата невядома, але пакуль як бы яна збірае звесткі, сустракаецца з рознымі прадстаўнікамі беларускай грамадзянскай супольнасці і экспертскай супольнасці. Мы ведаем, што рыхтуецца таксама сустрэча са Святланай Ціханаўскай. Вось ці можаш нам распавесці крыху болей, як зараз вось ідзе супраца са Злучанымі Штатамі Амерыкі, і чаго вы чакаеце? Якім мае быць вяртанне амбасадаркі ў Менск? Супраца са Злучанымі Штатамі Амерыкі ідзе кожны дзень, кантакты з Сенатам, з палатай прадстаўнікоў, з прадстаўнікамі Белага дома і Дзярждэпартаменту. Цікава, што змена адміністрацыі ніякім чынам не паўплывала на гэтыя кантакты. Наадварот, зараз узмацнілася. У нас вельмі шмат саюзнікаў у новым кіраўніцтве на самым высокім узроўні. Многія з новапрызначаных чыноўнікаў Белым домам, яны нават маюць беларускія карані. Таму мы гаворым па некалькіх кірунках. Мы гаворым, як зрабіць акт дэмакратыі больш эфектыўны. Другое, мы гаворым, як тэхнічную падтрымку, фінансавую падтрымку Беларусі рэалізаваць, каб яна пайшла менавіта на дапамогу тым людзям, якія знаходзяцца і змагаюцца ў Беларусі, і тым, хто церпіць ад рэжыму. Мы гаворым пра нейкі план Маршала, праект рэформаў, нейкія інвестыцыйныя праекты, якія бы маглі натхніць, змабілізаваць і прыцягнуць ці падтрымаць бізнес у Беларусі цяпер. Ну і, безумоўна, мы гаворым пра дыпламатычны ціск. І тут у Джулі Фішер складаная задача. Так, яна сустрэнецца з Ціханаўскай, але я не магу пра гэта гаварыць пакуль пра нейкія дэталі. Вельмі важна, каб Лукашэнку не легітымізавалі Злучаныя Штаты Амерыкі, але пры гэтым мелі ўсе магчымыя рычагі ціску на яго. Але як гэта зрабіць, Франек? Ну, вось, калі спадарня Фішер прыедзе ў Менск, прыедзе ў амбасаду, яна будзе вымушаная кантактаваць з прадстаўнікамі ўладаў, яна вымушаная будзе, хіба што вымушаная, перадаць гэтай даверчай граматы самому Лукашэнку. Вось, ці вы разглядалі гэты дыпламатычны сцэнарый, як можа працаваць амбасадарка ў такіх умовах, якія зараз на Беларусі? Татальнага тэрору і нелегітымнай улады.
У тэорыі, у дыпламатычнай практыцы амбасадар можа працаваць у краіне, уручыўшы копіі даверчых граматаў міністру замежных справаў, і потым да ўручэння кіраўніку дзяржавы спакойна можа выконваць свае абавязкі. Але ў Беларусі ні дыпламатычныя практыкі, ані законы не працуюць. Таму не факт, што калі Джулі Фішер адмовіцца ўручаць даверчыя граматы, ёй дазволяць нават перасекчы мяжу, нават прыехаць у Беларусь. Але ёсць, напрыклад, досвед французскага амбасадара, які ўручыў некалькі месяцаў таму даверчыя граматы міністру Макею, але не ўручаў іх Лукашэнку і працягвае працаваць у Беларусі. Ну, вось гэта той выпадак, калі патрэбна такая дыпламатычная нейкая хітрасць, гнуткасць. Магчыма, гэта спрацавала з французскім паслом, магчыма, не спрацуе з амерыканскім. Улады будуць рабіць усё магчымае, каб любую спробу дыпламатычных кантактаў выдаць за легітымізацыю рэжыму. Ну, дакладна так. Ну, то бок, вось, галоўны інтарэс Лукашэнкі у прыездзе амбасадара гэта легітымізацыя рэжыму, ці нешта яшчэ ён можа выгуляць з гэтага? Для Лукашэнкі это толькі легітымізацыя рэжыму, гэта прызнанне. Магчыма, гэта у тым ліку спосаб перадаць нейкія меседжы. Магчыма, гэта інструмент для арганізацыі гандлю. Лукашенко гэта ж геній, напрыклад, гандлю палітвязнямі. Ён можа прадаваць ціханаўскага бабарыку ў аддзельнасці ад Лосіка і Чульцовай. Можа адных прадаць за санкцыі, другіх прадаць за званок з Байденам. Лукашенко будзе маніпуляваць, спекуляваць, гуляць, будзе шмат чаго абяцаць, а ўзамен патрабаваць абсалютна несувымерную кампенсацыю. Таму давайце будзем вельмі уважлівыя. І калі казаць пра вызваленне палітвязняў, толькі адным пакетам. Калі вызваляць палітвязняў, то ўсіх адным махам. Бо зараз нам ужо прапануюць тут вызваліць адных, другіх пакінуць у турме. Так нельга. Усе палітвязні павінны быць вызваленыя, і гэта павінна быць перадумовай дыялогу, а не наадварот. Дыялог, а потым палітвязні. Ну і вось такое хіба апошняе пытанне. Амбасадарам Беларусі ў ЗША быў прызначаны Олег Краўченка, які памёр нечакана напрыканцы года. Ці вось нешта вядома наконт зваротнага жэсту ў Беларусі, ці хтосьці рыхтуецца, нейкая персона, можа, ты штосьці ведаеш? Наколькі я ведаю, яны яшчэ не прызначалі, не абмяркоўвалі пасла. У МЗС кадравы крызіс, многія дыпламаты сышлі пасля жнівеньскіх падзеяў са службы, і іх сапраўды недабор. Плюс ім зараз, іх проста фізычна, напэўна, няма часу гэтым займацца. Макей збольшага адсунуты на другія ролі. Тое, што ён рабіў раней і быў заўжды на баявой лініі, адбельваў рэжым, цяпер ён аказаўся непатрэбны. У адміністрацыі прэзідэнта іншыя прыярытэты. Як задушыць, як пасадзіць, як запалохаць. І інтэлігенты, інтэлектуалы тыпу Макея там зараз не патрэбныя. Таму я думаю, нават калі Беларусь не пашле фізычна туды пасла, магчыма прызначыць нейкага часовага паверанага. Які ёсць, дарэчы, зараз часова павераны працуе ў Злучаных Штатах. Яны могуць у гэтай ж самай канфігурацыі працягваць працу. Я думаю, што яны таксама прыглядаюцца да Джулі Фішер, прыглядаюцца да яе паводзінаў, але з маіх адчуванняў у Злучаных Штатаў Амерыкі ў цяперашняй адміністрацыі няма ілюзіяў, што да Лукашэнкі. Заігрываць з ім, гуляць па ягоных правілах, у ягоныя гульні не збіраецца. Дзякуй табе вялікі за размову. Дзякуй.